На зорным небасхіле беларускай паэзіі пачатку XX стагоддзя ёсць зорка, якая дорыць натхненне жыцця ўсім, хто яе ведае. Завецца гэта зорка Паўлюк Трус. Жыў недоўга, напісаў не шмат, але заслужыў тытул беларускага Есеніна. То не гул завірухі мяцежнай і не рокаты упартага мора. Гэта Нёман разліўся бязмежна на грудзях Беларусі прасторнай. Чую песні стыхіі разводдзя, не стрымаць твае вольныя плыні. Упусціла старое паводдзе, калі вір маладога нахлынуў. І шумяць аграмадзіны крыгі, разганяюцца ўдаль безупынна, а нямелі мінулага ўздрыгі, хваля жыцця магутна няспынных.